Мой вянок з думок. Мой вянок з думок, яны як заплеценыя стужкі. Кожны заплёт, як прысякненне, на жаль ці на радасць. У гэтым ёсць стан непарушнасці. Гэта вянец, у якім пераплятаецца полан, чабор і мята, што надыхае заўзята. І на каменных пропісах святлом запляценні сцяты. Ці насыцяць кроплі жывой долі у азарэнні і ў жаданні спатолі.